Я табе пазней наберу. Не, гэта я табе пазней набяру. Нехта набярэ пазней, і гэта буду я. А вось і не, я буду першым, бусічка. Містер Руса, ды вы ж толькі што далі мне мянушку. Думаю, так. Айрис, будзеш маёй бусічкай-пусічкай? Толькі калі ты будзеш маім піражочачкам. Гэта самае брыдкае, што я бачыла ў жыцці. Ну, не ведаю, мне падабаецца. Гэта так зневажальна Для Джудзі. На што гэта ўсе глядзяць? Мы глядзім, як містер Руса апладняе тваю мамку праз рот. О, не. Ён схапіў яе за зад. Вось так Джудзі і стала выдатніцай. Бусічка-пусічка. Малышочак, піражочак, пусі-мусі. Вось адкуль дзеці бяруцца. Ротам і такое можна? Вы ў курсе, што вашы бацькі таксама сексам займаюцца? Хочу знікнуць. Я жартавала. Хочу з'явіцца. Я хочу з'явіцца. А дзе Джудзі? Я хочу зняць, як мы смяемся з яе. Можа, так яно і лепш. Гей, ты што робіш, каза? Гэта ты што робіш, асёл. Пачнём бой. Мам! Можна не вымушаць мяне чырванець хоць бы секунду. Ну сур'ёзна, вырашыла смактацца з маім настаўнікам па біялогіі перад усёй школай? І так, я ў курсе, я невідзімка. Мам, ты чаго? У мяне яшчэ урокі. А ну, дзе там мой круцецкі плейліст на будні дзень? Мам, ты мяне чуеш? Вось і ён. Супер. Я нябачная, нячутная, і цяпер мяне скрала уласная маці. Сучка дупай варусы, вверх і ўніз, сотку баксаў забяры, і сюды ідзі. Мы праводзім дэгустацыю натуральнага сертыфікаванага йогурту са смакам ялавічыны, запраўлены бесканфліктным соусам барбекю. Ау! Ехай! Налево рухай! Блін! Не, ау! Ведаў уже, што здаровая ежа – гэта зло. Дзе бульбяныя чыпсы? Прабачце, але пакупачка на чалавека. Хто сказаў? Урад, знайдзі працу. Гэта і ёсць мая праца. Айрис, не забывай усміхацца. Як мы кажам у вясёлым яблыку, нашы прадукты усміхаюцца, і мы таксама. Ага. Дарэчы, я пераводжу цябе на начныя змены. І выграбі гнілое мяса са скрыні для ахвяраванняў. Выдатна, Тод. Дзякуй. Якога чорта, мам? Чаму ты такая ветлівая з гэтымі вырадкамі? І Тод, калі будуць яшчэ вольныя змены, дай мне ведаць. Мая Джудзі хутка будзе паступаць у каледж, так што трэба назбіраць грошай. Яе бацька даў ёй працу, і яна думае, што сама зможа зарабіць. Але я гэтаму васьміножаму козлу ў жыцці не паверу. Думаю, што можа проста так раптам заявіцца. Проста бацька года. Дык вось Тод, я сама магу. Так, мне прыйдзецца цябе спыніць, Айрис, бо ты не усміхаешся. На што гэта ты глядзіш? Фу! Гэтыя кіслотныя флешбэкі проста дзіч. На Энкар-стрыт павярніце налево і дасягнеце першага месца прызначэння. Я люблю вас. Удалага дня. На Гранд-авеню павярніце направо. Я люблю вас. Вось моя дачка вучыцца вадзіць. Спачатку я перажывала, яна ж усё яшчэ моя крошка. А яшчэ яна здольна разарваць машыну папалам. Але гэтая дзяўчынка даб'ецца любой мэты, якую перад сабой паставіць. А у вас дзеці ёсць? Скажу так, гэта страшна. І нелёгка. І вам штодня здаецца, што вы ўсё сапсуяце. Але я заўсёды кажу сабе: Айрис, калі праца да сёмага поту дасць Джудзі лепшую будучыню, гэта таго варта. Моя дачушка яшчэ ўсім пакажа. Толькі дайце час. Дзякуй, мам. Ёй бы толькі дэзадарант прыкупіць, а то фу-фу, душок. Але яна як-небудзь справіцца. Ну, дзякуй, мам. Павярніце налево і дасягнеце другога пункта прызначэння. Я люблю вас. Да Форсан-Спрынг. Нічога, калі сяду спераду, а то мяне можа загойдаць. Безумоўна, сядайце. Ніяк не... Ды пачакай ты, пачакай! Та вы паглядзіце, Айрис сёння прыпазнілася. Дык вось, што ты мела на ўвазе, кажучы, што ходзіш да дока. Хтосьці дапазна весяліўся са сваім новым хлопцам, га? Як там у вас справы з Руса?
Видатно, хлопці. Але хопить язиками молоть. Ми сюди працювати прийшли ті як. Подайте мені скриню. Аж мурить не устать, мам. Что за моз? Ха! Як твоя дочка? Ну ви ведаєте. У яе проблемы з червоним днем календара. О, да гэтуль, так? А я ўжо думаў, што ёй лепей стала. Вау, гэта горш, чым проста няёмка. Але яна расце і становіцца выдатнай юнай жанчынай. Рэндал, дзякуй, што парэкамендаваў кнігу аб выхаванні падлеткаў, які бы ты ніколі не выхаваў сам. Мой свет перавярнуўся. Няма за што, Айрыс. Ты тут ужо 3 гады працуеш, скрыні цягаеш, працоўкі бярэш. Ты нам як сям'я. О, дзякуй, рабяты. І ёсць добрыя навіны. Джуді больш не хоча з'есці Ітана. Правда? Цудоўна. Ёй варта думаць пра сябе, яна яшчэ маладая. Яна проста так хутка расце і адчувае тое, чаго мне ніколі не даводзілася. Часам я ўвогуле не разумею, як ёй дапамагчы. Я ведаю, што часта стаўлю яе ў няёмкае становішча, але я проста так моцна яе люблю і хачу, каб яна гэта ведала. І мне ўсё роўна, што яе кроў прапальвае нам ванну. Мне нават усё роўна, што яна скідае луску і пакідае яе валяцца па хаце. Я б нават зноў устроіла сцэну з гэтым васьміногім вырадкам, калі б гэта дапамагло мне зберагчы Джуді. Вау! Як жа прыемна выказаць гэта ўслых. Дык, вы хочаце купіць канапу або... О, не-не. У вас тут усё такое строгае і дарагое. Але дзякуй за далі пасядзець. Я ўвесь дзень на нагах. Ага. Окей, як скажаце. Спадзяюся, я добрая маці. Гэта так. Гэта праўда так. Ці існуе слова, каб апісаць звышстомленасць? Зморанасць, напрыклад. Ідзі сюды, я цябе абдыму. Я магу засудзіць школу за дэманстрацыю шок-кантэнту? Я ведаю, што ты мяне не пачуеш, бо мяне ніхто больш не заўважае. Але, Меліса, ты стерва! Моя мама заслуговвае ўсяго шчасця ў свеце з любым мужиком, што ёй спадабаецца. Так што, спадзяюся, што ты здохнеш нахуй і зацяжарыш гаўном замест дзіцяці. Фу, вы чулі? Джуді толькі што прызналася, што цяжарная гаўном. Фу. Мам, мілая, прабач, што затрымалася. Ды нічога. І мам, дзякуй. За што? За... Усё, мілая. Няма за што, ты ж моя дачушка. І моя вучаніца біялогіі, хадзі сюды. І моя найлепшая сяброўка. І я нават не злуюся, што ты зваліла адсюль на цэлы дзень і не сказала мне. Так, зноў ты гэта зрабіла. Але мне норм, дакладна кажу, норм, не злуюся. Прабач. Добра. А чаму мы абдымаемся? Тата? Бос? Ды ты здзекуешся. Гэта я, цяпер я тут. Яшчэ раз абдымемся? Са мной у цэнтры. Ну, хлопцы, мы гэта зрабілі. Мы перацягнулі ўсе скрыні. О, дык... Чым цяпер зоймемся? Ну, я б павандраваў. Во, а я б сям'ю завёў. Даўно хацеў. Айрыс увесь час кажа аб тым італьянскім рэстаранчыку. Я люблю есці. Схаджу туды, што б мы не вырашылі. Мы нарэшце вольныя. Ды ёпта!